Со мной штосьці адбываецца. Штосьці абуджаецца ў маім розуме, і я не магу гэта кантраляваць. Што ты бачыў, Пол? Надыходзіць свяшчэнная вайна. Ты часта сніш рэчы, якія потым адбываюцца? Так. Гэты іспыт просты. Вымеш руку са скрыні і памрэш. Што ў скрыні? Боль. Ты атрымаў спадчыну занадта вялікую моц, даказаў, што можаш кіраваць сабой. Надышоў час навучыцца кіраваць іншымі, чаго не мог ніводны з тваіх продкаў. Мой бацька кіруе цэлай планетай. Ён губляе яе. Ён хутка атрымае багацейшую. Яе ён таксама згубіць. Сябра! Аракі смяротная пастка. Забіць іх. Гэта знішчэнне. Яны забіваюць маю сям'ю аднаго за адным. Будзем змагацца як дэманы. Жывёла, якая патрапіла ў пастку, адгрызе сабе лапу, каб выбрацца. А што зробіш ты, Пол? Я знаю цябе. Аднойчы народзіцца легенда. І лёс усёй цывілізацыі будзе ў яго руках. Будучыня. Я бачу яе. Я не павінен баяцца. Страх забівае розум. Мой гаспадар. А калі страх сыдзе, застануся толькі я. Бежим! Бежим!